Вітаю, мой дарагі сябра. Адкладзі ў бок усе свае клопаты і турботы, ды прысвяці наступныя колькі хвілін сабе. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Прыслухайся да свайго дыхання. Глыбокі ўдых і спакойны, павольны выдых. Уладкоўвайся зручна, заплюшчвай свае вочы і слухай мой голас. Засяродься на сваім дыханні. Зрабі спакойны, глыбокі ўдых. Свабодна, павольна выдыхні. Новы глыбокі ўдых. Лёгкі, павольны выдых. Уяві, як разам з цёплым паветрам тваё цела напаўняецца спакоем і лёгкасцю. Выдыху ты адпускаеш усё, што цябе непакоіць, усё, што турбуе ды замінае. Глыбокі ўдых. Адчуй, як цяпло і святло напаўняюць цябе. Спакойны выдых. І з цябе сыходзіць усё напружанне. Новы глыбокі ўдых. Перанясі сваю увагу на стопы. Адчуй, як трывала і надзейна яны звязваюць цябе з зямлёй. Адчуй, як цяпло і супакаенне ахутваюць твае стопы. Як з іх сыходзіць усё напружанне. Глыбокі ўдых. Хваля цяпла падымаецца вышэй, саграе твае лыткі, калені, сцёгны. Пяшчотнае цяпло бруіцца па тваіх нагах да самых крумянкаў. Твае ногі стаюць лёгкімі, бязважкімі. Глыбокі ўдых на поўныя грудзі. Лёгкасць і супакаенне ахутваюць твой жывот. На выдыху сыходзіць трывожнасць і заклапочанасць. Твой жывот расслабляецца,
яго сыходзіць усё напружанне, усе заціснутасці. Табе стае хораша і спакойна. Тут і цяпер існуеш толькі ты. З чарговым глыбокім удыхам цяплом напаўняюцца твае грудзі, выпростваюцца твае плечы. Ты дыхаеш напоўніцу. На выдыху сыходзяць крыўды і боль, страх і непаразуменне. Хваля пяшчотнага цяпла і яркага святла запаўняе цябе, струменіцца па ўсім тваім целе, ахутвае твае плечы, сцякае па руках уніз да кончыкаў пальцаў. Адчуй кожны свой пальчык, адчуй, як расслабляюцца і саграюцца твае перадплечы, далоні. Цяпло і святло, нібы мяккая коўдра, ахінаюць тваю спіну. Разам з выдыхам з яе сыходзіць усё напружанне. Сыходзяць трывогі і залішні кантроль. Ты адчуваеш супакаенне і гармонію ўнутры сябе. Яшчэ адзін глыбокі ўдых і спакойны, павольны выдых. Адчуй, як расслабляецца твой твар. Напружанне сцякае з яго, быццам цёплы мёд, працякае па шыі, забіраючы напружанне з яе. Зараз твоё цела цалкам расслабленае. Яно лёгкае, бязважкае. Ты быццам лунаеш па-за прасторай і часам. Табе утульна і бяспечна. Табе хораша і спакойна. Тут і цяпер існуеш толькі ты. Кожны чалавек пачынаецца з кропкі. Знайдзі сваю кропку адліку. У жанчын гэта ніз жывата, у мужчын сонечнае спляценне. Убач, як там, у самым тваім цэнтры, дзіхціць, пераліваецца рознымі колерамі яркая жарынка. Яна жывая, яна б'ецца разам з тваім сэрцам, і ўвесь сусвет пульсуе ў гэтым рытме, рытме твайго сэрца. Вазьмі сваю жарынку на далоні, адчуй яе цяпло і святло.
уважліва разгледзь яе, якога яна колеру, памеру, якой формы. Лёгка падзьмуй на свае далоні і адпусці ў неба зорачку-жарынку. Назірай, як яна падымаецца ўсё вышэй і вышэй. Убач неверагодную прыгажосць высокага неба, што поўніцца залатым сонечным святлом. Удыхні водар яркіх кветак, што растуць навокал. Адчуй, як казыча твае босыя ногі смарагдавы дыван разнатраўя. А зараз паглядзі ўдалячынь. Там, на мяжы, дзе зліваецца неба з зямлёю, ты ўбачыш яркую дугу вясёлкі. Гэта не проста вясёлка, гэта разнакаляровы мосцік, што злучае зямлю і неба і вядзе да новага, добрага. Зрабі крок наперад. Уставай на гэты мосцік і руш у сваю будучыню. Чырвоны колер падорыць табе жыццёвую моц, трываласць, здольнасць пераадольваць усе перашкоды. Аранжавая палоска вясёлкі напоўніць твоё сэрца радасцю, прагай жыцця, яркімі эмоцыямі. Жоўты колер, колер сонечнага святла, сагрэе цябе нават у самы пахмурны і золкі дзень. Зялёны колер жыццёвых сіл і росквіту, падорыць табе здароўе і прыгажосць. Блакітны супакоіць, забярэ ўсе страхі, няўпэўненасць, надзеліць цябе здольнасцю кантраляваць свае эмоцыі, не зліваць свой рэсурс на нявартае. Сіняя паласа вясёлкі прывядзе да ладу ўсе твае думкі, суцішыць іх мітусню і дапаможа ім заставацца крышталёва яснымі. Фіялетавы колер панясе твае спадзяванні і мары да неба, дапаможа наладзіць сувязь са самім сусветам. Смела кроч па сваёй вясёлцы, насустрач добрым пераменам, насустрач сваім марам і радасным падзеям. Падыміся да самай высокай кропкі гэтага чароўнага мосціка і назірай адтуль, як твой лёс мяняецца да лепшага, як выпраўляюцца хібы, згладжваюцца рэзкія павароты. Назірай, як няўдалыя на першы погляд падзеі ператвараюцца на твае перамогі.
зараз прийшов час вяртацца. Зрабі глыбокі ўдых, адчуй усё сваё цела у прасторы і часе. Прайдзіся увагай ад макаўкі да кончыкаў пальцаў на нагах і руках. Пацягніся. Адчуй, што жыццё тваё пагарнула да лепшага, і наперадзе цябе чакаюць радасныя і прыемныя падзеі. Адчуй гэта ўсім сэрцам і напоўніся ўдзячнасцю сусвету. Яшчэ адзін глыбокі ўдых. І на выдыху расплюшчвай свае цудоўныя вочкі. З вяртаннем, дарагі!